Дорогие браты и сестры, хвала Христу, добрый вечер. Вітаем вас на тэлеканале Беларусь-3 з Італіі, з рымскага калізею, дзе сёння ўвечары будзем разам з вами маліцца набажэнствам крыжовага шляху. Крыжовы шлях будзе праводзіцца ў калізеі, як добра ведаеце, гэта калісьці была гладыятарская арэна, але так для цікавасці. Крыжовая дарога, якая распачалася менавіта там, першы раз мела удзельніцтва ў 18 стагоддзі, калі група вернікаў пачала збірацца з адным францішканскім місіянерам. Папа Бенедыкт XIV 13 снежня 1749 года даў дазвол на будаўніцтва 14 стацый унутры калізея для дарогі крыжовай. Але тым часам, пакуль будавалася гэтая крыжовая дарога, папа таксама даручыў стварэнне аднаму са сваіх кардыналаў структуры з 14 касцёлаў, што паблізу калізея людзі таксама маглі б маліцца ў гэтых касцёлах. У 1959 годзе ўжо святы папа Ян XXIII аднавіў абрад дарогі крыжовай у калізеі, і неўзабаве пасля гэтага святы Павел VI аднавіў таксама гэтае пабожнае практыкаванне. З таго часу ўжо на працягу больш 70 гадоў папы публічна моляцца гэтай крыжовай дарогай вечарам менавіта Вялікай Пятніцы, сэрцы пасхальнага трыдума, які мы сёння з вамі і перажываем. Кожны год калізей наведваюць сотні вернікаў, і на арэне амфітэатра разважаюць муку пана разам са старажытнымі і сучаснымі пакутамі чалавецтва. Вельмі цікава, што ў гэтым годзе папа Францішак не занадта добра сябе адчувае ў плане здароўя. І учарашнюю цэлебрацыю так званай вячэры пана узначаліў кардынал Маўра Гамбэцці, генеральны вікарый папы. А сёння літургію менавіта мукі пана, літургію Вялікай Пятніцы у Ватыканскай базіліцы святога Петра узначаліў добра нам знаёмы кардынал Клаўдыо Гуджаротці, прэфект дыкастэрыі для ўсходніх касцёлаў, які пэўны час служыў у Беларусі. Між тым, можа, перад самым пачаткам варта сказаць пару словаў пра здароўе святога айца Францішка. Як паведамляе прэс-служба Ватыкана, папа працягвае аздараўленне ў доме святой Марты, і гэтае здароўе ўвесь час, дзякаваць Богу, паляпшаецца. Прыкметай гэта з'яўляецца таксама той факт, што ў апошніх днях ён не меў спецыфічнай трубкі, каналы для ўвядзення кіслароду. Стан папы паляпшаецца таксама з пункту гледжання маторыкі, дыхання і выкарыстання голасу. Вельмі мужнай з'яўляецца пастава папы, бо ў гэтыя дні ён праводзіць таксама рабочыя сустрэчы, у прыватнасці з некаторымі кіраўнікамі курый, і ў тым ліку з прэфектам канізацыі кардыналам Марчелло Семеріо. Што тычыцца кіслароду, таксама ватыканская прэс-служба заўсёды тлумачыць, што час, калі Францішку ўдаецца абысціся без яго, больш ужо працяглы. Высокія патокі застаюцца рэшткамі, і толькі ўначы для падтрымання менавіта добрага подыху папы. Ужо праз некалькі імгненняў пачнецца дарога крыжовая. Можа, для тых нашых тэлегледачоў, якія ніколі не ўдзельнічалі ў гэтым набажэнстве ці ніколі не маліліся, варта таксама сказаць пра яго пару словаў. Кожную пятніцу ў Вялікім посце католікі ўспамінаюць шлях Езуса, які нёс свой крыж на гару Галгофу, вядомую як крыжовы шлях. Гэта канкрэтны спосаб, якім вернікі могуць духоўна суправаджаць Хрыста ў яго шляху да ўкрыжавання. Цікава, што вось гэтых прыстанкаў, прыпынкаў, так званых стацый, на сённяшні дзень налічваецца 14. Але у старажытныя часы колькасць стацый таксама была рознай. Варта сказаць, што дарога крыжовая, ці вось крыжовы шлях, яна павінна дапамагчы вернікам
здзейсніць духоўную пілігрымку, так як бы прайсці праз асноўныя сцэны пакут і смерці Хрыста. І каб яна стала вось аднім з такіх папулярных набажэнстваў, Ватыкан і паўсюдны касцёл у Вялікую пятніцу менавіта цэлебруе яе ў Калізеі. Дарога крыжовая практыкуецца, пераходзячы ад адной стацыі да другой, чытаючы на кожны з іх пэўныя малітвы. Цяпер мы чуем спеў на распачацце дарогі крыжовай, які распачынаецца словамі «Adoramus te Christe», што на беларускую мову перакладаецца як «Кланяемся табе, Пане Езу Хрысты, і благаслаўляем цябе». А адказ гучыць «Бо праз святы крыж твой свет адкупіў ты». Можам хвілінку затрымацца і паслухаць гэты прыгожы спеў. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Сьогоднішню целебрацію дороги крижової узначальває кардинал, вікарій папи Бальдо Рейна. Дорога на Кальварію проходить посярод наших штодзённых стежак, каже кардинал. Ми, пані, звичайно, ідем у адваротному напрамку, чим ти. І менавіта таму можем сустрэць твой твар, перасекчышся з тваім позіркам. Мы рухаемся, як заўсёды, а ты ідзеш насустрач. Твае вочы чытаюць нашы сэрцы. І тады мы вагаемся, ці ісці далей, быццам бы нічога не здарылася. Мы можам павярнуцца, паглядзець на цябе, ісці за табою. Можам увайсці на твой шлях і зразумець, што лепей можа змяніць напрамак. З Євангелія паводле Марка. Тады Езус паглядзеў на яго з любоўю і сказаў: «Аднаго табе не стае. Ідзі, прадай усё, што маеш, і раздай убогім, і будзеш мець скарб у небе, і прыйдзі, ідзі за мною». Езус — гэта тваё імя, і сапраўды ў табе Бог збаўляе. Бог Абрагама, які кліча, Бог Ісаака, які забяспечвае, Бог Якуба, які благаслаўляе,
Бог Ізраїля, який визволяє. У Твоїм позірку, Пане, який ідеш праз Єрусалим, повне об'явлення. У Твоїх кроках, що виходять з города, наш виход до нової землі. Ти прийшов, каб змяніць свет. Для нас гэта значыць змяніць напрамак, убачыць дабрыню Тваіх слядоў, дазволіць памяці Тваіх вачэй дзейнічаць у нашым сэрцы. Крыжовы шлях — гэта малітва тых, хто ў руху. Ён перарывае нашыя звыклыя шляхі, каб мы са стомы перайшлі да радасці. Так, шлях Езуса каштуе. У гэтым свеце, які ўсё падлічвае, бескарыслівасць мае сваю высокую цану. Але ў дарэнні, у дары, усё ажывае нанова. Горад, падзелены на фракцыі і разадраны канфліктамі, ідзе да паяднання. Павярхоўная рэлігійнасць зноў адкрывае для сябе плотнасць Божых абяцанняў. Нават каменнае сэрца можа стаць сэрцам з плоці. Толькі трэба пачуць запрашэнне. Прыйдзі, ідзі за мной. І даверыцца гэтаму позірку любові. Стацыя першая. Езус асуджаны на смерць. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте, і благаславім Табе. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. З Євангелія паводле святого Лукі. Пілат, паклікаўшы першасвятароў, начальнікаў і людзей, сказаў ім: «Вы прывялі да мяне гэтага чалавека, як таго, хто бунтуе народ. Вось я перад вамі дапытаў яго і не знайшоў у гэтым чалавеку ніякай віны, у якой вы яго вінаваціце. Таксама Ірад, бо адаслаў яго да нас. Ён не ўчыніў нічога вартага смерці. Таму я, пасля бичавання, адпушчу яго». Але так не сталася. Ён не адпусціў цябе. Аднак усё магло быць інакш. Гэта драматычная гульня нашай свабоды. Таго, за што, Пане, Ты нас так дацаніў. Ты даверыўся Іраду, Пілату, сябрам і таксама ворагам. Ты незваротны ў даверы, з якім аддаеш сябе ў нашыя рукі. Мы можам здзяйсняць, дзякуючы ім, цуды, вызваляючы несправядліва абвінавачаных, углыбляючыся ў складанасць сітуацый, супрацьстаяць асуджэнням. Нават Ірад мог пайсці за святой неспакойнасцю, якая прыцягвала яго да цябе, але не пайшоў, нават калі нарэшце апынуўся ў тваёй прысутнасці. Пілат мог вызваліць цябе. Ён ужо апраўдаў цябе, але не зрабіў гэтага. Шлях крыжа Хрыста — гэта магчымасць, якую мы ўжо зачаста упускалі. Мы вызнаем гэта. Зняволеныя ў ролях, з якіх не захацелі выйсці, занепакоеныя нязручнасцю змены кірунку. Ты сёння стаіш перад намі. У кожным сястры, у кожным браце, падвергнутых асуджэнню і перадузятасцям. Узнікаюць сваркі рэлігійныя, юрыдычныя, паказваючы здаровы рассудак, які не жадае ўцягвацца ў чужы лёс. Тысяча прычын цягне нас на бок Ірада, першасвятароў, Пілата і натоўпу. Аднак можа быць інакш. Ты, Пане Езу, не ўмываеш рук. Ты любіш і сёння у цішыні. Ты зрабіў свой выбар. Цяпер чарга за намі. Молімся разам, паўтараючы: «Адкрый маё сэрца
Пане Езу, Quando davanti a me c'è una persona калі giudicata, перада мной той, каго асуджаюць, quando le mie certezze калі sono мае pregiudizi, упэўненасці гэта перадузятасці, quando mi condiziona la rigidità, калі мяне сковвае жорсткасць, quando il bene segretamente mi attrae, калі дабро таемна мяне прыцягвае, quando vorrei avere coraggio, ma ho paura di rimetterci. калі хачу быць адважным. Pater noster, Цяпер усе разам молімся на лацінскай мове «Ойча наш». advenia regnum tuum, Fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Цікава, што цяпер паміж стацыямі будзе заўсёды спявацца песня, якая гучыць як «Стабат матер». З лацінскай мовы перакладаецца, што побач з крыжам стаяла маці, якая нагадвае таксама 14 звротак. seconda stazione, Другая стацыя è caricato della croce. Езус бярэ крыж на свае плечы. Кланімся Табе, Пане Езу Хрыста, і благаслаўляем Табе. Бо праз святы крыж Твой свет адкупіў Ты. Dal Vangelo secondo Luca. З Євангелія паводле святого Лукі. Mentre tutti erano ammirati di Калі ўсе здзіўляліся ўсяму, што рабіў Езус, Ён сказаў сваім вучням: Mettetevi bene in mente «Укладзіце queste сабе ў parole. вушы словы гэтыя, бо Сын чалавечы будзе выдадзены ў рукі людзей». Essi però Але non вучні capivano queste не parole. разумелі сказанага, Restavano per loro таму што così гэта было misteriose ўкрыта ад іх, che non ne coglievano каб il яны не senso разумелі, e avevano а timore di спытацца ў яго interrogarlo пра su сказанае questo баяліся. argomento. Da mesi, forse da anni, quel peso era sulle tue spalle, Gesù. Месяцы, а можа і гады, гэты цяжар ужо быў на тваіх плячах, Пане Resistenza Езу. invincibile. Калі Ты гаварыў пра гэта, ніхто не Non te la слухаў. sei cercata. Непераадольны супраціў нават да здагадкі. Ты сам гэтага не шукаў, але адчуваў, як крыж усё выразней набліжаўся да цябе. Калі ты прыняў яго, то таму, што адчуваў не толькі цяжар, але і адказнасць. Шлях твайго крыжа, Пане Езу, не толькі ўзгору. Гэта тваё сыходжанне да тых, каго ты любіў, да свету, якога любіць Бог. Гэта адказ і прыняцце адказнасці. Ён каштуе, як каштуюць найглыбейшыя сувязі, найпрыгажэйшае каханне. Цяжар, які ты нясеш, кажа пра дыханне, што кіруе табою, пра таго духа, які пан і жыццё. Хто ведае, чаму мы нават баімся задаць табе пытанне пра гэта. Але гэта мы не маем дыхання. Праз вечнае пазбяганне адказнасці. Дастаткова не ўцякаць і застацца сярод тых, каго ты нам даў, у тых асяроддзях, у якіх нас паставіў. Прывязацца, адчуваючы, што толькі так мы перастаем быць вязнямі саміх сябе. Больш важыць эгаізм, чым крыж. Больш важыць абыякавасць, чым удзел. Прарок прадказваў, і маладыя стомяцца і знемогуць, і юнакі спатыкнуцца і ўпадуць. Але тыя, што спадзяюцца на Господа, адновяць сілу, узнімуцца на крыллях, як арлы, пабягуць і не стомяцца пойдуць. Будзем разам маліцца, вызвалі нас ад стомленасці, Пане. Liberaci dalla stanchezza, Signore. Se ci pare di non avere forze per Калі нам здаецца, калі няма сілы, Liberaci dalla stanchezza, Signore. se cerchiamo scuse per scansare le responsabilità, калі шукаем магчымасці, каб не браць на сябе se abbiamo адказнасць, talenti e competenze da mettere in campo,
калі маем таленты і кампетэнцыі, каб Se il іх nostro ужываць. cuore vibra ancora davanti all'ingiustizia, Калі нашае сэрца скіравана да несправядлівасці. Pater noster, Ойча qui наш, es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. сэрца зраненае плоці празняла мяча страла. Terza stazione. Стацыя трэцяя. Gesù cade per la prima Езус першы раз падае пад цяжарам крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте, і благаслаўляем Цябе. Бо праз крыж Твой святы свет адкупіў Ты. Dal Vangelo secondo Luca. З Євангелія паводле святога Лукі. Guai a te, Corazin. Гора Табе, Guai a Харазін. te, Betsaida. Гора Табе, Бетсайда. Perché se Бо a калі Tiro e a б у Тыры і Sidone Сідоне fossero avvenuti былі prodigi цуды, што сталіся stupendo сярод in вас, mezzo a voi, яны б даўно, седзячы ў мешкавіне і vestite di попеле, sacco e cosparse di пакаяліся cenere, б. si sarebbero convertite. Ebbene, Але nel giudizio Тиру Tiro і e Сідону Sidone лепш saranno будзе на trattate суде, meno чым duramente вам. di voi. E tu, І ты, Cafarnaum, Кафарнаум, sarai ці forse ж да неба innalzata fino будзеш al cielo, узвышаны, fino аж да agli тхлані inferi не зрынешся. precipiterai. Fu come un primo toccare il fondo. Гэта было як першае E ti дно, uscirono parole dure, як першы o Gesù. боль ад няўдачы. Per quei luoghi І з che вуснаў ti erano тваіх, tanto Езу, cari. выйшлі жорсткія словы Il seme della tua parola у адрас pareva тых caduto nel мясцін, vuoto. што былі табе E так così блізкія. ciascuno dei tuoi gesti di liberazione. Насенне твайго слова, здавалася, не дало плёну. Si è sentito cadere nel Кожны vuoto прарок адчуваў, dell'insuccesso як гэта per avanzare падаць у ancora бездань няўдачы, poi каб пасля nelle vie зноў di Dio. узняцца на дарогах Божых. La tua vita, Gesù, Тваё жыццё, è una Пане Езу, parabola. як прытча. Non cadi mai in vano Ты ніколі не nella падаеш nostra марна terra. на зямлю нашага жыцця. Persino quella prima Нават у гэты volta, першы la раз delusione fu presto расчараванне interrotta было dalla gioia dei перапынена tuoi che радасцю avevi вучняў, inviato. якіх ты паслаў. Tornavano a te Яны dalla loro вярталіся missione. і расказвалі E ti табе пра narravano знакі i segni del regno Божага di Dio. валадарства. Allora tu Ты ўзрадваўся esultasti di gioia spontanea, спантанна, бурна, prorompente, радасцю, che fa што balzare падымае і in piedi натхняе. con un'energia contagiosa. Ты Benedicessi благаславіў Padre, айца, che nasconde які i suoi хавае disegni свае задумы ад dotti мудрых e і agli разумных, intelligenti, але per адкрывае rivelarli іх ai малым. piccoli. Anche la via della croce Дарога крыжовая è таксама tracciata a fondo глыбока nella terra. укаранёна ў зямлі. I grandi Вялікія se ne пазбягаюць яе, vorrebbero toccare хочуць il узняцца cielo. да неба, Invece il але cielo неба è qui. тут. Si è Яно abbassato. панізілася, Lo si incontra яно persino сустракаецца cadendo, нават у падзенні на rimanendo зямлі. a terra. Будаўнікі Вавілону Ci raccontano i раказваюць costruttori di нам, Babele che што non si può памыляцца нельга, sbagliare і e тых, che хто chi падае, cade è страчаны. perduto. È il cantiere Гэта dell'inferno. будаўніцтва пекла. L'economia di Dio Але invece логіка Бога не non забівае, uccide, не non адкідвае, scarta, non schiaccia, не душыць. è umile, Яна пакорная, fedele alla terra. верная зямлі. La tua via, Gesù, Твая дарога, è la Пане via Езу, delle beatitudini. гэта дарога Non благаслаўленняў. distrugge, Яна не ma знішчае, coltiva, а будуе, ripara e лечыць, custodisce. захоўвае. Preghiamo dicendo: Молімся, кажучы, venga il tuo regno. няхай прыйдзе Тваё валадарства. Per coloro che si sentono falliti Для тых, хто адчувае сябе няўдачнікам, a contestare un'economia che uccide, каб аспрэчыць логіку, якая забівае, a ridare forza a chi è caduto каб вярнуць сілу тым, хто ўпаў. nelle società competitive e fra chi У insegue грамадствах con i foschi, канкурэнцыі і сярод тых, хто ганяецца за першымі месцамі, in chi giace alle frontiere e у sente тых, хто finito ляжыць il на suo мяжы viaggio, і лічыць, што яго дарога ўжо скончылася.
Pater noster, Отче наш, Sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Словы песні гучаць, як цярпела, як тужыла Маці Божага Сына. Quarta stazione. Gesù incontra Стацыя sua madre. 4. Езус сустракае сваю маці. Кланімся Табе, Пане Езу Хрысте, і благаслаўляем Табе. Бо праз крыж свой святы Ты свет адкупіў. Dal Vangelo secondo Luca. З Євангелія E паводле святого andarono da Лукі. lui la madre e Прыйшлі suo да яго маці ягоныя ma non potevano і браты avvicinarsi ягоныя, a causa della і не folla. маглі наблізіцца да яго з-за натоўпу. Тады паведамілі яму: «Маці твая і браты твае стаяць звонку, жадаючы ўбачыць цябе». Ён сказаў ім у адказ: «Маці моя і браты мая — гэта тыя, хто слухае Слова Божае і выконвае Tua яго. madre c'è sulla via della Твая croce. маці побач, на Fu дарозе lei la tua крыжа. prima discepola, Яна была тваёй con першай delicata вучаніцай, determinazione, з con la sua далікатнай intelligenza рашутарчасцю, che nel з cuore разуменнем, custodisce e якое ripensa. захоўвае і перамельвае ўсё ў сэрцы. Твая маці Dall'istante in cui побач. le fu proposto di З таго accoglierti in моманту, grembo, як ёй было прапанавана прыняць цябе ў сваё ўлонне, si convertì a te. яна Piegò le навярнулася sue да цябе. vie alle tue. Навярнулася, яна схіліла свае шляхі да A una тваіх. scoperta continua, fino Гэта al не было Calvario. адрачэннем, а пастаянным адкрыццём, Seguirti аж да Галготы. e lasciarti Ісці за andare. табой значыць Averti è адпусціць цябе. fare spazio Мець цябе alla tua значыць novità. рабіць месца тваёй навізне. Lo sa ogni madre. Кожная маці ведае, Un figlio sorprende, дзіця — гэта заўсёды нечаканасць. figlio amato. Умілаваны Riconosci сын, che tua madre e i tuoi ты fratelli прызнаеш, sono што quelli маці che твая ascoltano і браты e твае si lasciano cambiare. гэта тыя, хто слухае і дазваляе словам змяняць сябе. Ma fa. Яны не гавораць, яны In дзейнічаюць. Dio le parole sono fatti. У Богу Le словы — promesse гэта sono дзеянне, realtà. абяцанні — гэта рэчаіснасць. Sulla via della croce, o На madre, дарозе крыжа, о маці, fra le ты poche адна з нямногіх, che хто lo гэта ricorda. памятае. Ora è il Цяпер figlio che ha bisogno di табе, te. сыну, патрэбна Lui яна. sente che tu non disperi. Ты адчуваеш, што Sente яна che не stai губляе generando надзеі. ancora nel tuo grembo. Ты адчуваеш, што яна зноў зачынае цябе ў сваім Anche лоне, noi, Gesù, зачынае слова. riusciamo a seguirti І мы, generati Езу, можам da ісці chi за ti ha табой, seguito. народжаныя тымі, Anche хто noi siamo ішоў за messi al табой. mondo dalla fede di tua І нас madre нараджае зноў e di вера innumerevoli тваёй маці testimoni і che незлічоных generano сведкаў, anche là якія здольны нараджаць dove tutto нават parla там, di morte. дзе ўсё кажа пра смерць. Quella volta in Galilea Тады ў Галілеі erano stati loro яны a хацелі volerti ўбачыць vedere. цябе. Ora, Цяпер жа, salendo al ідучы на Calvario, Гальгофу, tu stesso cerchi ты lo сам sguardo шукаєш di позірк chi ti тих, ascolta хто e слухає mette in pratica. і виконує. Indicibile intesa, Невиказна згода, alleanza indissolubile. нерозривний заповіт. Preghiamo dicendo: Молимося, Ecco кажучи: mia madre. «Ось моя Ecco мать». mia madre. Maria ascolta e parla. Марія, яка слухає і говорить. Maria domanda. e Марія, riflette. яка питається. Ecco mia madre. Maria esce di casa e viaggia decisa. Марія, яка покидає дом і рішуче Maria подорожничає. gioisce e consola. Ecco Марія, mia яка madre. радується і сутішає. Maria accoglie e si prende cura. Ecco Марія, яка mia вітає і клопотиться про Maria нас. rischia e protegge. Марія, яка ризикує і обороняє. Maria non teme giudizi e insinuazioni. Марія, яка не боїться осудження і Maria обговорів. attende e rimane. Марія, яка Maria чекає і orienta застається, e accompagna. Ecco яка веде і супроводжає. Non concede nulla alla morte.
Марыя, якая нічога не дае смерці. Pater noster, Ойче наш, Sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. хто б не плакаў і не смуткаваў, калі бачыць маці з болем. Quinta stazione. Стацыя 5. Gesù è aiutato dal Cireneo Єсус a приймає portare la допомогу croce. Симона Киринейця. Кланяемся Табе, Пане Єзу Христе, і благословляем Тебе. Бо праз крыж свой свет откупил Ты. Dal Vangelo secondo З Євангелія паводле святого Лукі. Mentre lo conducevano, Калі яго вялі, fermarono затрымалі certo аднаго Simone di Симона з Cirene, Кірини, che tornava dai які campi, вяртаўся з поля, e gli і misero усклалі на addosso la яго croce крыж, da portare каб нёс dietro яго a за Gesù. Єсусом. Non si offrì. Lo fermarono. Simone Ён tornava не dal suo прапановваў lavoro сябе, яго e gli затрымалі. misero addosso Симон la вяртаўся з croce del працы, condannato. і на яго ўсклалі крыж Avrà avuto il асуджанага. fisico adatto. Можа, Ma ён быў certo, фізічна la sua моцны, direzione era але un'altra. яго шлях быў Il suo іншым. programma era un altro. Планы таксама. In Dio Бога ci si può imbattere можна così. сустрэць менавіта так. Chissà perché Gesù, quel nome, Ніхто не ведае, чаму Simone di Езу Cirene, гэтае імя divenne presto Симон Кіринеец indimenticabile fra i tuoi discepoli. стала неўзабаве Sulla via незабытным della сярод croce тваіх вучняў. loro non c'erano. На тваім крыжовым шляху іх не было. Simone invece І sì. нас таксама. Vale Але fino быў a oggi. Симон. Mentre І гэта qualcuno важна offre і tutto di сёння, sé, пакуль si può нехта alzare аддае altrove, ўсё з сябе. persino in fuga, Іншы oppure можа быць si può зусім у venire іншым con voi. месцы. Noi Уцякаць chiediamo, Gesù, альбо di увогуле ricordare il быць nome di уцягнутым у Simone нейкія perché іншыя справы. quell'imprevisto Мы lo верым cambiò per Езу, sempre. што No памятаем smise più імя di pensare. Симона, бо гэтая Diventò неспадзяваная parte del tuo сустрэча corpo, змяніла яго testimone di назаўсёды. prima mano Ён della больш tua не мог differenza забыць da цябе. qualsiasi altro Ён condannato. стаў часткай твайго Simone di цела, Cirene сведкам, які ўбачыў, што ты іншы, чым усе асуджаныя. come il gioco Симон Кіринеец di cui un giorno апынуўся avevi пад тваім крыжам Il mio без gioco уласнай è волі, dolce, як пад il ярмом, mio peso пра è якое ты leggero. некалі казаў: Anche «Ярмо gli моя animali слодкая, lavorano meglio se салодкая і avanzano ноша моя insieme. лёгкая». E tu, Gesù, Нават жывёлы працуюць лепш, калі ідуць разам. che dissoda І la ты, terra, Езу, любіш sia уключаць nuovamente нас seminata. у сваю працу, Noi abbiamo што bisogno ўзарае di questa зямлю, sorprendente каб яна ricerca. зноў прыняла Abbiamo насенне. bisogno di chi ci fermi Нам talvolta патрэбная e ci гэтая metta нечаканая sulle spalle лёгкасць. qualche pezzo di Нам realtà трэба, каб нехта che часам va нас semplicemente спыніў portato. і ўсклаў на плечы Si può кавалак lavorare tutto il рэчаіснасці, giorno, якую ma проста senza di трэба te панесці. si disperde. Можна працаваць цэлы дзень, In vano але без цябе faticano i ўсё costruttori. губляецца. In vano Дарэмна veglia il працуюць custode della будаўнікі, città che дарэмна Dio сцеражы costruisce. вартаўнік, калі ты не будуеш горад. Sulla via della croce Вось, на sorge la дарозе nuova крыжа Gerusalemme. нараджаецца E noi, новы Єрусалем. come Simone di Cirene, І мы, як Сімон cambiamo strada з e Кіринеї, lavoriamo con te. мяняем напрамак і працуем разам з Preghiamo табой. dicendo: Молімся, ferma la кажучи: nostra corsa, Signore. спині наш біг, Пане Єзу. Corsa, Signore. Quando andiamo per la nostra strada, senza guardare in Калі faccia ідзём nessuno. сваёй дарогай, Ferma la nostra corsa, Signore. Quando le notizie non ci калі commuovono. навіны больш не Ferma кранаюць la нас, nostra corsa, Signore. Quando le persone diventano numeri. калі не глядзім у вочы іншым, Corsa, Signore. Quando per ascoltare non c'è mai tempo. калі няма часу, каб слухаць, Nostra corsa, Signore. Quando abbiamo fretta di decidere. калі мы спяшаемся з рашэннямі, Corsa, Signore. Quando i cambiamenti di programma non sono ammessi. калі не дапускаем зменаў у нашых планах. Signore. Pater nostro, Молімся ўсе qui разам, es in Ойче celis, наш. sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua,
sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Quis est homo qui non flet, Matrem Christi sibi debet, in tanto supplicio. Sesta stazione. Стацыя 6. La Veronica asciuga il volto di Вероніка Gesù. абцірае твар Христа. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе, і благословляем Цябе. Бо праз крыж Твой святы свет адкупіў Ты. Dal Vangelo secondo Luca. З Євангелія паводле святого Лукі. Калі маліўся, выгляд твару ягонага перамяніўся, і адзенне ягонае стала бліскуча белым. І вось два мужы размаўлялі з ім, а былі гэта Маісей і Ілля. Яны з'явіліся ў славе і казалі пра ягоны адыход, які ён павінен здзейсніць у Єрусаліме. Dal Salmo 27. Псальм 27. Il mio cuore ripete il tuo Сэрца маё кажа Табе, Cercate il mio шукайце volto, ягонага аблічча. il tuo volto, Твоё Signore, аблічча, Пане, lo cerco. я шукаю. Non nascondermi il tuo Не volto. закрывай ад мяне свайго аблічча. Nel tuo volto, Gesù, У Тваім абліччы, Пане Езу, мы бачым Тваё la tua сэрца. decisione ti si У legge negli вачах occhi. Тваіх можна прачытаць рашутачасць, якая пранікае ў Твой знешні выгляд Espressione di un'attenzione і робіць рысы твару выразам унікальнай увагі. Accorgi di Veronica. Ты заўважаеш Вераніку, як і Io мяне, cerco il tuo volto. Я che шукаю racconta la Твайго decisione di аблічча, amarci якое sino кажа аб рашэнні all'ultimo любіць мяне да апошняга e anche дыхання, oltre. і нават болей, Perché forte come la morte бо каханне è моцнае, l'amore. як смерць. A cambiarci il Менавіта cuore Тваё è il аблічча tuo volto, змяняе che нашае vorrei сэрца. fissare e Яго custodire. хочацца захаваць у памяці Tu ti і consegni a пільна noi, глядзець на яго. giorno dopo giorno, Ты перадаеш сябе нам дзень за днём у абліччы кожнага чалавека, della tua жывой памяці incarnazione. Твайго уцелаўлення. Ogni volta che Кожны ci раз, калі guardiamo мы al più звяртаемся piccolo, infatti, да найменшага, diamo attenzione мы alle tue дакранаемся membra, да Тваіх членаў, e tu і Ты resti застаешся з намі. così ci illumini Ты il асвятляеш cuore нашыя e сэрцы l'espressione і del нашыя viso. твары. Invece di respingere, Замест таго, каб адштурхоўваць, accogliamo. мы пачынаем прымаць. Sulla via della croce, На дарозе il крыжа nostro volto, come il твар tuo, наш, як і può Твой, finalmente diventare можа стаць часамі raggiante светлым e і здольным diffondere благаслаўляць. benedizione. Ne hai impresse in Ты noi ўпісаў у la нас гэтае presentimento ўспамін del tuo ritorno, пра адчуванне Твайго quando вяртання. ci riconoscerai Калі Ты al primo пазнаеш sguardo, нас з першага uno позірка, ad uno. аднаго за Allora адным. forse ti somiglieremo. Можа, тады мы будзем падобныя да Цябе faccia a і faccia, будзем тварам in у un твар, dialogo senza fine, у бясконцым дыялогу, nell'intimità di у cui блізкасці, mai saremo stanchi. якую ніколі не захацелі бы прыпыніць, як адна Божая Preghiamo сям'я. dicendo, imprimi in noi il tuo ricordo, Gesù. Молімся, Imprimi in noi il tuo ricordo, адпячатай у нас Тваю Se il памяць, nostro Пане, volto è inespressivo, калі наш твар нічога не выражае, se il nostro cuore è distaccato, калі наше Imprimi in noi сэрца il tuo адлучана, ricordo, Gesù. se i nostri gesti dividono, калі нашы жэсты Imprimi in noi il раздзяляюць, tuo ricordo, Gesù. se le nostre scelte feriscono, калі нашыя выбары раняць, Ricordo Gesù. se i nostri progetti escludono, калі нашы праекты выключаюць. Ricordo Gesù. Pater noster, Ойча наш, Quies in celis, sanctificetur nomen tuum, advenia regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo.
Amen. Quis non posset contristare, Christi Matrem contemplare, dolente cum filio. Settima stazione. Стація 7. Gesù cade per la Єсус seconda падає volta. у другий раз. Adoramus te, Кланяємося Тобі, Пане Єсу Христе, і благословляємо Тебе. Бо пресвятий криш свой свет откупил Ты. Dal Vangelo secondo З Luca. Євангелія поводле святого Луки. I farisei, gli scribi Фарисеї книжники murmuravano наракали, кажучи: dicendo, «Costui «Гете приймає accoglie грешників peccatori і e їсть з mangia ними». con loro». Ed egli І disse loro сказав їм questa гетую parabola. приповість: Chi di voi, «Хто з вас, se ha 100 маючи 100 pecore, ne овечок, perde una, і згубивши non одну з lascia їх, le 99 не nel покидає deserto 99 у e va in пустині cerca di quella і не йде perduta, шукати finché згубленою, non la trova. покуль не знойде її. Quando la А коли trovata, знойде, pieno di радується, gioia se la carica кладе sulle її на spalle, плечі свої, va a casa, і, chiama gli вернувшися amici e i додому, vicini скликає e dice сябров loro, і сусідів і каже їм: «Rallegratevi con me, радуйтеся со perché ho мною, trovato la mia pecora, бо знайшов я мою quella che si овечку, era perduta». яка була згублена. Cadere e rialzarsi. Cadere Падать і e ancora подиматися, rialzarsi. падать і знов Così ci ha подиматися. insegnato a leggere Так, Gesù. Єзу, La Ти vettura навчив della нас vita umana. читати таким Umana чином perché пригоду чоловічого життя. Alle macchine noi Чоловічого, non бо consentiamo di відкритого. sbagliare. Le pretendiamo Ми не perfette. даруємо наших помилок Le persone invece машинам, non tennano. потребуємо Si від їх distraggono, досконалості. si perdono. А люди вагаються, Eppure відтягуються, conoscono la губляються. gioia, quella dei nuovi Альяни inizi, так само ведають, quella що delle таке rinascite. радість. Радість Gli umani нового початку, non vengono alla luce радість одродження. meccanicamente, ma artigianalmente. Чоловік не з'являється на світ Siamo механічно, pezzi unici, але як твор intreccio di grazia ручної e di праці. responsabilità. Ми унікальні, Gesù, злучення ti sei ласки fatto і uno di відказності. noi. Non hai temuto Пані di Єзу, inciampare Ти e di став cadere. одним з нас, Chi ne не prova побоявся imparare, chi ostenta спотикнутися і infallibilità, упасти. chi nasconde le Той, proprie хто parole сороміється свого e non падіння, perdona quella хто altrui, виставляє себе бездокорним, rinnega la via che хто tu hai ховає scelto. свої провини і не дарує Tu чужих, sei Gesù, il той Signore della відмовляється gioia. від шляху, який In ти te siamo вибрав. tutti ritrovati Ти, e пані portati a Єзу, casa, з'являєшся come господаром l'unica радості. pecora che si era У Тобі smarrita. усі ми знайдені і Disumana принесені economia, додому, in cui як тая 99 згублена vale più di овечка. uno. Eppure, Нелюдська гэта abbiamo логіка, costruito un дзе mondo che 99 funziona così. важней за одну. Un mondo di calcoli Але e менавіта algoritmi, такую сістэму di мы logiche сабе fredde e збудавалі. interessi implacabili. Свет разлікаў і алгарытмаў, халоднай логікі і няўмольнай карысці. È un'altra, Signore. А закон твайго дому, тваёй Che cade e логікі ti rialzi, іншы, Пане. È un cambio di rotta. Звярнуцца да È un Цябе, cambio di passo. які падаеш і Conversione падымаешся, che ridona gioia значыць e змяніць ci напрамак, riporta a casa. перайсці на іншы крок. Preghiamo dicendo: Гэта навяртанне, якое вяртае нам Rialzaci, радасць. Dio, nostra salvezza. Молімся разам, Rialzaci, Dio, падымі нас, Божа, нашае збаўленне. siamo bambini che a volte piangono. Мы дзеці, якія часамі Rialzaci, плачуць. Dio, nostra salvezza. Siamo adolescenti Мы che si падлеткі, sentono insicuri. якія адчуваюць сябе неўпэўнена. Nostra salvezza. Siamo giovani Мы che маладыя, troppi adulti якія disprezzano. часта зневажаюць дарослых. Nostra salvezza. Siamo adulti Мы che hanno дарослыя, sbagliato. якія памыліліся. Rialzaci Dio, nostra salvezza. Siamo anziani che Мы vogliono старэйшыя ancora людзі, sognare. што ўсе яшчэ хочуць марыць. Nostra salvezza. Pater Усе nostro, разам, Ойча наш, Celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. за грахі свайго народу бачыць Езуса катаванага.
Ottava stazione. 8 стація. Gesù incontra le Єсус donne di зустракає Gerusalemme. жанчын з Єрусалема. Adoramus te Christe, Кланяемся Табе, Пане Єзу Христе, і благословляем Тебе, бо проскрыш святы свой свет откупил Ты. Dal Vangelo secondo З Luca. Євангелія паводле святого Lo Луки. seguiva una grande Ішло за ім moltitudine di вялікае popolo мноства людзей e і di donne жанчын, che si якія battevano плакалі і галасілі па e ім. facevano lamenti su di lui. Ma Gesù, Єсус абярнуўся да іх і сказаў: figlie di Gerusalemme, «Дочкі Єрусалемські, не плачце па мне, ma piangete а su voi плачце па stessi сабе і па e sui дзецях vostri вашых. figli. Бо вось надыходзяць дні, калі Verranno скажуць: giorni nei quali si шчаслівыя diranno, бясплодныя beate le sterili, i і grandi ў che лоні, non якія hanno не generato, радзілі, e і i грудзі, seni che якія non не hanno кармілі. allattato. Тады Allora пачнуць казаць гарам: cominceranno a dire ai упадзіце да нас, Cadete і su па di noi, горкам e alle накрыйце colline. нас. Copriteci, perché Бо калі гэта робяць se з si tratta зялёным di дрэвам, legno verde, то што che будзе з avverrà del сухім? legno secco? Nelle donne Ты заўсёды, Пане Єзу, бачыў у жанчынах асаблівую сувязь з Божым сэрцам. Таму сярод вялікага мноства людзей, што пайшлі ў гэты дзень за табою, ты адразу заўважыў жанчын і ўсталяваў з імі асаблівую блізкасць. Горад становіцца іншым, калі яго насельнікаў носяць ва ўлонні, калі кормяць іх, калі не толькі пануюць, але жывуць знутры. Жанчыны, якія выконваюць абавязак спачування, ты дакранаеш сэрца. Бо менавіта ў сэрцы, менавіта злучаюцца падзеі, нараджаюцца думкі і рашэнні. Не плачце па мне. Божае сэрца трымае боль свайго народу, дорыць новы горад. Плачце па сабе і па дзецях вашых. Ёсць плач, у якім усё нараджаецца нанова. Але патрэбныя слёзы пераасэнсавання, якіх не варта саромецца, слёзы, што не павінны заставацца толькі прыватнай справай, нашаму зраненаму суіснаванню. Пане, у гэтым раз'яднаным свеце патрэбныя сапраўдныя шчырыя слёзы, а не на паказ. Інакш знясцяюцца прароцтвы апакаліптыкаў. Мы больш нічога не нараджаем, і ўсё абваліцца. Але вера зрушвае горы, перамяшчае горы і пагоркі, якія не падаюць на нас, і сярод іх адкрываецца дарога. Гэта твая дарога, Пане Єзу. Сцежка, якая вядзе ў гору, на якой цябе пакінулі апосталы, але твае вучаніцы, маці касцёла, ішлі за табой. Молімся, дай нам мацярынскае сэрца, Пане Єзу. Ты даў гісторыю касцёла з жанчын. Ты адкінуў прагу ўлады і панавання. Ты збіраў і суцяшаў слёзы маці. Ты даручыў жанчынам паведамленне пра ўваскрашэнне. Ты ўдыхнуў у касцёл новыя харызматы і чуласць. Отче наш, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem,
sed libera nos amaro. Amen. Amen. О маці, крыніца любові, дай мне адчуць тваю тугу, каб я плакаў разам з табою. Nona stazione. Стацыя 9. Gesù cade per la Jesús terza падае ў volta. трэці раз. Adoramus te Christe. Кланімся табе, Пане Єзу Христе, і благословляем Цябе, бо праз святы крыж свой свет адкупіў Ты. Dal Vangelo secondo З Luca. Євангелія паводле святого Луки. Gesù disse a Єсус Simone, сказав Симону: vedi questa donna? «Ти пацалунку мне не даў, Sono entrato in а casa гэтая tua жанчына e з той tu хвіліны, non mi як hai dato увайшла, l'acqua per i няспынна piedi. цалуе мне ногі. Lei, invece, Ты галавы mi ha мне bagnato i алеем не piedi con le намасціў, lacrime а яна e мірам li ha asciugati намасціла мне con i suoi ногі. capelli. Tu non mi hai dato Дзеля un гэтага bacio. кажу табе, Lei, invece, da quando даруюцца sono ёй entrato, грахі многія за non тое, ha cessato што di яна baciarmi вельмі i piedi. палюбіла. Tu А каму мала non hai даруецца, unto con olio il mio capo. той мала любіць. Lei invece mi ha cosparso i piedi di profumo. Per А ёй questo сказаў: io ti dico, sono адпускаюцца perdonati i suoi табе molti грахі peccati, твае. perché ha І тыя, molto хто быў amato. за столом разам з ім, Invece, пачалі colui казаць al самім quale si сабе, perdona poco, ama хто ён poco. такі, што нават і грахі Poi disse a адпускае. lei, i tuoi peccati sono perdonati. Allora i commensali cominciarono a dire tra sé, chi è costui che perdona anche i peccati? Non solo una o due volte, Gesù, tu cadi ancora. Пане Єзу, ти падаєш не один Cadevi і già не da два рази. bambino, come ogni Ти bambino. падаєш знов і знов. Così hai compreso e Ти accolto падав la яшчэ nostra дзіцем, umanità. як кожне Chi дзіця. cade Так ти зразумеў і прыняў нашу чалавечнасць, што падае і зноў падае. il tuo esistere Калі senza грэх peccato аддаляе нас, ti avvicina ad то ogni твоя peccatore, безгрэшная прысутнасць ti unisce набліжае цябе да кожнага indissolubilmente грэшніка, alle sue непарыўна злучае цябе з нашымі e падзеннямі. questo muove a І conversione. гэта вядзе да навяртання. Scandalo per chi prende le Скандал для distanze dagli тых, altri хто e da se трымаецца на stesso. адлегласці ад іншых Scandalo di і ад chi самога vive diviso сябе. in due, tra ciò Скандал che для dovrebbe тых, essere хто жыве e ciò падзелены на дзве che часткі, realmente è. паміж тым, Nella tua кім мусіць быць misericordia, і Gesù, тым, як насамрэч cade ёсць. ogni ipocrisia. У тваёй міласэрнасці, Пане Le Єзу, maschere, le падае belle facciate усякая non servono più. крывадушнасць. Маскі, Dio, фасады Dio vede il cuore, уже не маюць сэнсу. ama il cuore, Бог глядзіць у сэрца, scalda il cuore. любіць сэрца, сагравае сэрца. E mi rimetti in І так cammino ты su падымаеш strade мяне, mai ставіш percorse, зноў на ногі і вядзеш далей, generose. на новыя, адважныя, шчодрыя Chi дарогі. sei, Gesù, che Хто perdoni ты, anche Пане i Єзу, peccati? што даруеш нават Di грахі? nuovo a terra, sulla via della croce, Зноў на sei il зямлі, Salvatore на крыжовай di дарозе, questa nostra terra. ты збаўца гэтай зямлі. Non soltanto la Мы не viviamo, проста жывём на ёй, ma ne siamo plasmati. але сфармаваныя з Tu in яе. terra ci I modelli ты на ancora землі con un abile vasaio. Фармуеш нас зноў, як умелы ганчар. Noi siamo argilla nelle tue Молімся, mani. мы гліна у тваіх руках. Argilla nelle tue mani. Quando le cose sembrano non Калі poter здаецца, cambiare, што ўжо нічога не зменіцца, прыпамінай нам. Noi siamo argilla nelle tue mani. quando dei conflitti non si Калі vede la fine, канфлікты ricordaci. выглядаюць бясконцамі. Siamo argilla nelle tue mani. Quando la tecnologia ci illude Калі di тэхналогія onnipotenza, уводзіць нас у ілюзію ўсемагутнасці. Siamo argilla nelle tue mani. quando i successi ci distaccano dalla terra, Калі поспехі ricordaci. адрываюць нас ад зямлі. Noi siamo argilla nelle tue mani. Quando ci preoccupa più l'apparenza del Калі cuore, вонкавасць ricordaci. важнейшая за сэрца, прыпомні нам, мы гліна у тваіх руках. Pater noster, Ойча qui наш, es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra,
sicut et nos dimitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Facut ardea cor meum, in amando Christum Deum, ut sibi complacea. 10ª stazione. Gesù Стація è 10. spogliato delle vesti. Христа позбавляють одіння. Кланяемся Тебе, Пане Єзу Христе, і благословляем Тебе, бо про святий криш свой свет откупил Ты. Dal libro di Giobbe. З книги Йова. Allora Giobbe Тады Йов si alzò устал, e si stracciò il mantello, разорвал свой плащ, si rase il capo, поголил голову, cadde a упал terra, на землю и si поклонился, prostrò e сказавши: disse, Nudo, «Голый uscì я dal grembo вышел di з mia улоння madre, маті моей, e nudo і голий ritornerò». вернуся туди. Il Signore ha dato, Пан дав, пан il узяв. Signore ha tolto. Няхай будзе Sia благословленное benedetto il nome імя del Пана. Signore. In tutto questo І ў Giobbe гэтым усім non peccò Йоў не e зграшыў non attribuì і a не Dio припісаў Богу нічога nulla di несправядлівага. Non ti spogli. Vieni Пане Єзу, ты spogliato. не сам здымаеш з сябе La вопратку. differenza è chiara a tutti З noi. цябе яе зрываюць. І гэта ўсім нам Solo chi ci зразумела. ama può Толькі той, accogliere хто la нас nostra любіць, nudità fra le sue можа mani прыняць e нашу nel suo галізну sguardo. сваімі рукамі і Teniamo вачыма. invece А gli чужыя occhi di позіркі, chi non ci якія conosce. хочуць толькі ўласнасці і ўлады, палохаюць. Sei spogliato Цябе распранаюць ed esposto a і выстаўляюць на ганьбу перад Ma tu усімі. trasformi persino Але ты l'umiliazione нават in прыняжэнне familiarità. ператвараеш у блізкасць. Vuoi rivelarti intimo Ты хочаш persino a адкрыцца chi як ti блізкі distorce. нават тым, хто знішчае Guardi цябе. a coloro che ti Глядзіш на spogliano, тых, come a хто persone зрывае з amate цябе che адзенне, il Padre ti як на ha dato. дарагіх людзей, якіх Qui c'è Айцец più табе даручыў. della pazienza di Giobbe. Тут нешта Persino большае за più della цярпенне sua Йова, fede. большае за яго веру. In te У табе lo sposo che si lascia жаніх, prendere, што che дае si lascia сябе, toccare аддае сябе e volge tutto і a te. ўсё ператварае на дабро. Ci lasci le tue vesti. Ты Come пакідаеш reliquie нам di un свае amore шаты як consumato. рэліквіі згарэлай Sono in любові. mano nostra. Яны ў Perché нашых tu sei руках, stato da noi бо Ты быў e з sei намі, stato con жыў noi. з намі. Noi abbiamo tenuto le Мы tue vesti, узялі Твае шаты, ora le Тваю diamo вопратку і Ma la цяпер sorte кідаем на qui іх жэрабе. è favorevole Але non a гэтае uno. жэрабе на дзіва выпала не аднаму, а Ci ўсім. conosci uno ad uno. Ты ведаеш кожнага з нас аднаго за адным, каб Se збавіць la Chiesa усіх, ti appare oggi усіх, come una усіх. veste lacerata, І калі сёння касцёл падаецца рваным адзеннем, навучы нас пераплятаць братэрства наноў на падмурку Твайго siamo il дару. tuo corpo. La Мы tua Твоё tunica цело, indivisibile, Твоя нераздельная la tua туника, sposa. Твоя Lo siamo нарачоная. insieme. Мы Per noi разом. la sorte è caduta Для su нас luoghi жэрабе deliziosi выпала на спадчыну e цудоўную, magnifica. і La наша nostra спадчына eredità. сапраўды з'яўляецца цудоўнай. Preghiamo dicendo, Молімся, dona alla tua Chiesa pace e дай unità. свайму касцёлу супакой і адзінства. Pace e unità. Signore Gesù, che Pane vedi Gesù, divisi i tuoi discepoli, Які бачиш, як падзеленыя Твае вучні. E unità. Signore Gesù, che porti le Пане ferite Єзу, della які nostra носиш storia. рани нашої історії. Tua Chiesa, pace e unità. Signore Gesù, Пане Єзу, che conosci la який fragilità ведаєш dei nostri слабость amori. нашої любові. Dona alla tua Chiesa pace e unità. Signore Gesù, Пане che Єзу, ci vuoi який membri жадаєш, del tuo corpo. каб ми були Твоїм одним тілом. Pace e unità. Signore Gesù, che vesti la Пане tunica Єзу, della який misericordia. апранаєш туніку милосердності, дай своєму костюлу супокой і одинство. Pater noster, Ойче наш, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, advenia regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen.
Sancta Mater Istudaras, crucifixi fige plagas, ordine valide. 11ª stazione. Стацыя 11. Gesù Езус прыбіты да крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысты, і благаслаўляем Цябе. Бо праз святы крыж свой свет адкупіў Ты. Dal Vangelo secondo З lui. Євангелія паводле Лукі. Insieme con lui venivano condotti a morte anche altri Калі due, прыйшлі che erano на месца, званае чэрап, укрыжавалі там з ім злачынцаў, аднаго з правага, другога з левага боку. Езус сказаў: a destra, l'altro a sinistra. «Ойча, прабач Gesù ім, diceva: бо не ведаюць, што робяць». Perdona loro, perché non sanno quello che fanno. Niente ci spaventa più dell'immobilità. Нічога нас больш не палохае, як нерухомасць. А ты прыбіты, нерухомы, знерухомлены, заблакіраваны. Але ты не адзін. Побач іншыя, і ты з імі. Ты ніколі не адзін, нават на крыжы. Рашучы адкрыцца, як Бог для нас. Адкрыццё не спыняецца, яго нельга прыбіць. Ты, Езус, паказваеш, што ў кожнай сітуацыі ёсць выбар. Гэта вір, падобны да свабоды. Нават на крыжы ты не становішся бяздзейным. Ты сам выбіраеш, дзеля каго ты там. Ты звяртаеш увагу і на аднаго, і на другога з укрыжаваных побач. Прапускаеш абразы аднаго і прымаеш малітву другога. Ты звяртаеш увагу на тых, хто цябе крыжуе, і ўмееш убачыць сэрца таго, хто не ведае, што робіць. Ты звяртаеш увагу на неба. Хацеў бы, каб яно было ясным, але прарываеш сцяну цемры святлом заступніцтва. Бо нават прыбіты, ты заступаешся. Становішся паміж супрацьлегласцямі, паміж варожымі бакамі, і вядзеш іх да Бога. Бо твой крыж знішчае муры, сцірае віны, адмяняе прысуды, усталёўвае паяднанне. Ты з'яўляешся сапраўдным юбілеем. Навярні нас да Цябе, Пане Езу, які прыбіты, але ўсё можаш. Молімся, навучы нас любіць. Калі маем сілы і калі здаецца, што ў нас іх няма. Калі адчуваем сябе паралізаванымі. Калі паддаемся спакусе роспачы. Калі кажуць, болей нічога не зрабіць. Навучы нас любіць. Ойча наш. Sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed delibera nos a malo. Amen. Tuinati vulnerati, abnignati provepati, tenas me condivide. 12ª stazione. Стацыя 12. Gesù Езус muore sulla памірае на крыжы. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысты, і благаслаўляем Цябе, бо праз святы крыж свой свет адкупіў Ты.
Dal Vangelo secondo Luca. З Євангелія паводле святого Луки. Il sole si era eclissato. Il velo Было del ўжо tempio каля si 6 squarciò a гадзіны, metà. і цемра настала па ўсёй зямлі аж да гадзіны Gridando a gran 9. voce disse: Сонца зацьмілася, nelle і tue са mani слону ў consegno il святыні mio spirito. разарвалася пасярэдзіне. Detto А Єзус questo, закричав spirò. моцним голосом: «Ойче, у руки Твоє аддаю дух мой». І, сказавши гэта, сканав. Visto ciò che era accaduto, il centurione dava gloria a Dio dicendo: veramente quest'uomo era giusto. Бачачи, що здарилося, центуріон каже: «Сапраўды, гэты чалавек быў святым». Ripensando a Глядячи quanto на era гэты accaduto, спектакль, se ne уся tornava толпа battendosi il petto. змяніла своє міркаванне. Tutti i suoi conoscenti e le donne che lo avevano Усе, seguito хто fin яго dalla ведаў і Galilea, хто ішоў за ім stavano з da самай lontano Галілеї, a guardare стаялі tutto здалёк questo. і глядзелі. Dove siamo noi? Sul Дзе Calvario, мы знаходзімся? sotto На la croce, Кальварії, під un крижом, po' a distanza, трошечку на адлегласті, o далеко. forse, come gli apostoli, Альбо, може, як non ci апостоли, siamo più. ми увогуле Tu утеклі. spiri, Ти, e пані questo Єзу, respiro, видихаєш, ultimo e даєш primo, chiede апошній solo di подих essere accolto. і хочеш, Signore щоб ми Gesù, гэты подих прийняли. Piega le nostre strade Пані verso il Єзу, tuo dono. Non вирівняй наші permettere che il tuo стежки soffio di vita для sia Твоєго disperso. дару. Il nostro buio cerca luce. Наша I nostri темра tempi шукає святла. vogliono rimanere definitivamente aperti. Наше серце Ora il хочуть santo бути відкритими, non è più oltre il velo. Il suo але segreto вже è нічого offerto a нема tutti. за заслоною. Lo percepisce un militare Гэта che, розуміє osservando da один vicino come центуріон, muori, riconosce un nuovo tipo di який forza. розпознає Lo новий comprende la тип folla сили. che aveva gridato contro di Той, te. який кричав distanza. супроть, Incontra adesso при першій lo spettacolo махчимості, di un amore mai тепер visto. зустрікає Bellezza che fa любов, яку ricredere. ніколи раніше не бачив. A chi ti guarda morire, Signore, Ті, хто глядять на tu dai тебе, tempo як di ти tornare, помираєш, battendosi il petto, ти даєш час, щоб вони colpendosi могли il до cuore. тебе вернутися. perché vada in frantumi la sua durezza. A noi, Gesù, Нам, пані Єзу, che spesso ti guardiamo ancora da які вельми lontano, часто глядім на тебе concedi di здалек, vivere nella memoria di te. допоможи un жити, giorno пам'ятаючи про тебе. Quando verrai, Каб у один день, anche коли la ти morte ci прийдеш, trovi vivi. так само смерть знайшла нас Preghiamo живими. dicendo: Spirito Santo, vieni. Spirito Молимося разом, Santo, пошли нам Духа Святого. Ci siamo mantenuti a distanza dalle piaghe del Signore, Коли Spirito ми Santo, знаходимося на адлеглості від ран Христа, davanti al fratello caduto, ci siamo voltati dall'altra parte. коли ми відвернулися від брата, який упав, I misericordiosi e i poveri di spirito sembrano perdenti. коли Spirito милосердні і добрі духом здаються Credenti у e non проіграшній ситуації, credenti stanno davanti al crocifisso. коли віруючі і невіруючі Il mondo стоять перед Твоїм intero крижом, cerca un nuovo inizio. коли цілий світ шукає нового початку. Pater Noster, Ойче наш, In celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Finis sum dulcem natum, moriendo desolatum, dormisit spiritum. 13ª stazione. Gesù è deposto стація dalla 13. Єсуса здимають з крижа і віддають маті. Кланяємося Тобі, Пані Єсу Христе, і благословляємо Тебе. Бо про святий криж свій світ откупив Ти. Dal Vangelo secondo Luca. З Євангелія поводле святого Луки. Vi era un uomo di nome Giuseppe,
membro del Sinedrio, Вось чалавек па buono імені e Юзеф giusto. з Арыматеї, горада Egli non aveva юдэйскага, aderito alla decisione e all'operato член degli altri. Сінадрыёну, муж добры і справядлівы, які не згаджаўся з яго пастановай і ўчынкамі і чакаў валадарства Egli si Божага, presentò a Pilato прыйшоў да Пілата e chiese il corpo di і Gesù. папрасіў цела Хрыста. Lo depose dalla croce. Яго зняў з крыжа, Il tuo corpo захінуў яго ў finalmente палатно e fra le mani di un і uomo паклаў у buono e высечанай giusto. магіле, у якой Tu sei яшчэ avvolto nel ніхто sonno della не morte, быў Gesù. пахаваны. Ma a caricarsi di te Тваё è un цела, cuore пані vivo Єзу, che ha знятае з scelto. дрэва крыжа, зноў Giuseppe non era di апынулася quelli на che каленях dicono тваёй e маці. non fanno. Сын і Non маці, aveva aderito alla як у той дзень, decisione калі e ты all'operato нарадзіўся. degli altri, dice il Але Vangelo. цяпер ты не жывы. Ed è una Цела buona параненае, распятае, notizia. Ti пакрытае abbraccia крывёй. Gesù, uno І яно che non ha ўсё abbracciato трымае ў l'opinione руках, comune. як любая маці, Si carica di што te не uno хоча che si è адпускаць свайго caricato delle дзіцяці, proprie responsabilità. але як і кожнае, Sei што al tuo мусіць posto, даверыцца. Gesù. In grembo a Giuseppe d'Arimatea che aspettava il regno Маці di не Dio. крычыць, не Sei al паўстае, tuo posto яна fra прымае, chi spera ancora, склала яго fra ў chi non si рукі, rassegna a пагладзіла pensare валасы, che l'ingiustizia можа, яшчэ è раз inevitabile. назвала яго імем і Tu плача. rompi la catena Якая della несправедливость. ineluttabile Gesù. Пані Єзу, Rompi gli automatismi ты che distruggono la бурыш casa нашыя comune цэпі, і ў e la гэтым жэсце fraternità. столькі любові, A якая quelli che ніколі не attendono il tuo перастае. regno, dai il coraggio di presentarsi У гэты all'autorità, момант, пані Єзу, come Mosè al faraone. ты даеш Come Giuseppe таксама d'Arimatea a адвагу Юзефу прадставіцца Ci перад abiliti a аўтарытэтнымі grandi людзьмі, responsabilità. каб прыняць rendi адказнасць. Così Ты делаешь нас, sei morto e ancora даеш нам магчымасць быць сільнымі, e каб per noi, прыняць Gesù, смерць. servire Ты te проста e прысутнічаеш regnare. і вучыш. Праз гэта Preghiamo любіць dicendo, значыць быць, servire te è жыць regnare, нават у смерці. Servire te e regnare. Молімся, dando служыць da mangiare і agli affamati, быць, і Servire валадарыць. te e regnare. dando da bere agli assecati, Калі даеш піць тым, хто хоча піць, vestendo chi è nudo, калі апранаеш тых, хто распрануты, ospitando i forestieri, калі мы прымаем уцекачоў, visitando i malati, Servire калі наведваем хворых, visitando i carcerati, калі наведваем вязняў, seppellendo i morti. калі мы хаваем памерлых. Pater noster, Ойче наш, in celis, Sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ac me tecum pliet rere, crucifixo condolere, done te convixero. 14ª stazione. Gesù è deposto nel sepolcro. стацыя 14. Хрыста злажылі ў грабніцу. Кланімся табе, пані Єзу Хрысте, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў ты. Dal Vangelo secondo Luca. З Євангелія Lo паводле avvolse святого con Лукі. lenzuolo e lo mise nel Знявши, sepolcro захінулі яго scavato ў nella палатно roccia, і пакінулі nel ў quale высечанай nessuno магіле, era stato ancora у якой sepolto. яшчэ ніхто не быў Era пахаваны. il giorno della parasceva. Быў гэта дзень прыгатавання, і надыходзіў шабат. Ішлі разам з ім таксама жанчыны, якія прыбылі з Езусам з Галілеі, і яны бачылі магілу, як было пакладзена цела ягонае. Вярнуўшыся, яны прыгатавалі духмянасці і міра. І ў гэты шабат адпачывалі паводле запаведзі. In un sistema che non si ferma mai,
Gesù, tu vivi il tuo Пані sabato. Єзу, ти Lo vivono проживаєш anche le шабат. donne. Яго Alle проживають donne так e само profumi жанчыны, vorrebbero già parlare di resurrezione. которым ужо гэтыя Insegnaci a non араматы fare niente могуць казаць quando ci è пра chiesto мёртвых solo di aspettare. паўстання. Educaci Навучы ai нас tempi della нічога terra, не рабіць, che non sono quelli dell'artificio. калі ад нас патрабуецца Deposto nel толькі sepolcro чакаць. Gesù, condividi la Навучы condizione нас che tutti ci accomuna у e часе raggiungi gli abissi зямлі, у che гэтым tanto зямным ci часе, spaventano. Vedi што come гэта не толькі distruggiamo, залежыць ад нас. moltiplicando le nostre attività. Паложаны ў гроб, Giriamo пані spesso a Єзу, vuoto, ты ma il раздзяляеш sabato splende наши con le sue умовы luci. Ci educa e ci chiede і riposo. раздзяляеш тое, што нас Vita пужае. divina. Vita Бачыш, misura пані d'uomo, Єзу, як мы quella вельмі che часта conosce la pace del уцякаем sabato. і памнажаем Siederanno нашу ognuno актыўнасць. tranquillo sotto la vite e Вельмі sotto il часта мы fico, e адварачваемся, più nessuno li spaventerà, але шабат profetizzava Michea. E з Zaccaria блескам fa rieco. расквітае In quel ў сваіх giorno, праменях oracolo del і Signore, вучыць нас ogni uomo адпачываць. inviterà il suo vicino sotto la sua vite e sotto il suo fico. Gesù, Пані Єзу, che sembri dormire nel mondo які in ти tempesta, portaci tutti з'яўляешся, nella pace del здаешся, каб адпачываць. Allora la creazione intera ci apparirà molto bella e buona Усё стварэнне таксама здаецца вельмі прыгожым. e sarà pace sul tuo popolo e fra tutte le Няхай nazioni. супакой прыйдзе на твой народ Preghiamo і на ўсе dicendo, народы. venga la tua pace Будзем маліцца разам, няхай прыйдзе твой супакой. per la terra, l'aria e l'acqua, За зямлю, паветра і ваду, per i giusti e per gli ingiusti, за справядлівых і несправядлівых, per chi è invisibile e senza voce, Venga la tua pace. галасы per chi тых, non ha potere, хто незаўважальны, Venga La tua pace. per chi attende un germoglio giusto. venga la для tua тых, pace. хто шукае Pater справядлівасці. nostro, quies in celis, Ойче наш, sanctificetur nomen tuum, advenia regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostro quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Amen. Quando corpus moriae tu, facut anime donetur, paradisi gloria. Laudato si, mi Signore, cantava San Francesco d'Assisi. святой Францішак з Асізі спяваў «Лаудату сі», «Няхай будзе праслаўлены мой Бог». E questa sorella protesta per il male che le provochiamo. Пані Єзу, ти пройшов Fratelli шлях пакут і scriveva крижа, ancora San Francesco, каб до кінця per поділити з нами rivolgersi a tutti i чоловічий fratelli e le льос. sorelle e proporre Ти loro дозволив, каб тебе una осудили, forma di vita dal sapore зневажили, di Vangelo. розпяли і забили. Ci ha amati. Усе ми dice з'являємося San братьми, Paolo, писав riferendosi святий a Францішак, Cristo, коли per farci звертався scoprire до che всіх da questo братів amore і сестер nulla і potrà пропонував mai їм separarci. нову форму життя, Abbiamo percorso якою la via буде della мати croce. запах Ci Євангелія. siamo volti all'amore. Святий Павел da каже, cui nulla ти potrà нас separarci. полюбив, Ora, і намякає mentre у il гэтым Re на dorme Христа, e un grande каб silenzio дапамагчы scende нам su tutta la адкрыць terra, тое, што facendo дае нам nostre гэтая le вялікая parole di любоў. San Francesco. Invochiamo il dono della conversione del cuore. Мы будем молиться і призивати для нас дар навертання, повторяючи за святим Францишком. Найвишейший, славний Боже, освятли темру моего сердца и дай мне, Пане, правдивую веру, непохисную надею и досконалую любовь, разумение и познание, каб я виконав Твою святую и правдивую волю.
цяпер атрымаў кардынал стулу чырвонага колеру. Il Signore sia con voi. І дае усім удзельнікам Sia benedetto благаслаўленне. il nome del Signore. Пан з вамі і з духам тваім. Il nostro aiuto Няхай будзе è благаслаўлёна nel nome del імя Signore. Пана цяпер і навекі. cielo e terra. Vi benedica Dio Onnipotente. Няхай благасловіць вас Бог усімагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амен. Такім чынам завяршаецца менавіта малітва дарогі крыжовай, якая адбылася ў Калізеі. Паслухаем яшчэ на канец песню. Вельмі часта сёння падчас дарогі крыжовай мы бачылі чырвоны колер. Калі мы паглядзім, напрыклад, на увесь святочны пасхальны трыдуум, то ў Вялікі чацвер звычайна ўжываецца белы колер. Так як белы колер звязаны вельмі моцна з устанаўленнем святарства і таксама сакраменту таінства Эўхарыстыі. Таксама вігілія Вялікай суботы, якая нас уже увядзе ў святкаванне Пасхі, заўсёды будзе ахінута белым колерам. Белыя кветкі, таксама белыя вопраткі святароў, дыяканаў будуць нам казаць пра радасць з мёртвых паўстання Пана. Чырвоны колер, ён становіцца як бы сэрцам літургіі, бо ён з'яўляецца колерам менавіта Вялікай Пятніцы. У Вялікую Пятніцу мы ўспамінаем таямніцу смерці, мукі, укрыжавання нашага Пана Езуса Хрыста. Але усе гэтыя 3 дні трэба разумець у іх адзінстве. Вельмі цікавы факт, што, напрыклад, пасля літургіі Вялікага чацвяргу няма напрыканцы рыту ўсяго благаслаўлення. Гэта кажуць нам аб тым, што ўся літургія працягваецца на 3 дні. Што і чацвер, і пятніца, і субота, усе гэтыя 72 гадзіны яны становяцца адной вялікай прыгожай літургіяй. Нават тое, чым вы будзеце займацца дома ці рыхтаваць святочны стол, таксама можна ўключыць у малітву і ў святкаванне менавіта трыдуума. Гэта адзіная цэлебрацыя, і падчас яе не варта нават яе раздзельна разглядаць. Яна пачынаецца менавіта вячэрай Пана, так званай цэлебрацыі ў Вялікі чацвер, якая з'яўляецца завяршэннем Вялікага тыдня. Адзінства пасхальнага трыдуума ў літургічным і тэалагічным сэнсе надае старажытная эўхарыстычная цэлебрацыя, якая значыць і заканчваецца пасхальнай вігіліяй. У Вялікую Пятніцу, Вялікую суботу касцёл трывае ў так званай цішыні. Чаму называецца цішыня? Бо ні ў Вялікую Пятніцу, ні ў Вялікую суботу не цэлебруецца Эўхарыстыя, не адпраўляецца святая імша. Дзеля таго, што ў пятніцу, у гэты дзень мы гістарычна успамінаем смерць Хрыста, а Вялікая субота направленая на тое, каб чуваць і трываць пры гробе Пана.
у гэтай цішыні, каб задумацца, што дзеля мяне асабіста зрабіў мой Бог. Як Ён моцна мяне любіць, што гатовы аддаць за мяне сваё жыццё. Дарагія браты і сёстры, варта нагадаць, што сёння мы маліліся з вамі дарогай крыжовай. Гэта спецыяльнае набажэнства, якое мае на ўвазе крыжовы шлях Хрыста. Шлях да яго мукі, да яго экзекуцыі і смерці на гары Галгофа. Таксама мы пастараліся такім чынам духоўна суправаджаць на шляху Хрыста да яго укрыжавання. Дарога крыжовая падкрэслівае тое, каб мы літаральна выконвалі запаведь Хрыста узяць наш крыж і ісці за ім. Таксама удзел у крыжовым шляху у Вялікую Пятніцу дазваляе католіку атрымаць поўны адпуст. Гэта значыць прабачэнне грахоў і адпушчэнне, нават поўнае адпушчэнне любога пакарання. Іншымі словамі, вяртае душу ў стан чысціні, быццам яна толькі што прыняла хрышчэнне. Поўны адпуст, ці такое цікавае слова, як індульгенцыя, можна ахвяраваць як за сябе, так і за памерлага чалавека. Поўны адпуст не можа быць атрыманы для чалавека, які яшчэ жывы. Таму, дарагія браты і сёстры, запрашаю вас таксама напрыканцы гэтай дарогі крыжовай, каб атрымаць поўны адпуст, памаліцца ў інтэнцыі папы Францішка, а таксама памаліцца аб здароўі за папу Францішка, напрыклад, адным «Вітай, Марыя». Дарагія браты і сёстры, хачу нагадаць таксама, што як і ў мінулым годзе, так і ў гэтым годзе тэкст гэтай дарогі крыжовай напісаў сам папа Францішак. Нягледзячы на перашкоды ў здароўі, нягледзячы на ўсе цяжкасці, ён вельмі хацеў падзяліцца тым, што сам перажывае з католікамі ўсяго свету. Таксама і мы ў эфіры Белтэлерадыёкампаніі на тэлеканале Беларусь 3
хацелі падзяліцца перажываннем гэтай дарогі крыжовай з усімі тэлегледачамі з Беларусі. З вамі быў і маліўся разам брат Сергей з Маладзечна. Дзякуй яшчэ раз вам вялікі за супольную малітву, дзякуй за супольнае святкаванне святочнага трыдуума і прыміце, калі ласка, таксама найлепшае віншаванне з надыходзячымі святамі светлай урачыстай Пасхі. Великодное послание и благословение граду и свету з Ватикана. У неделю на Беларусь-3. Первый информационный представляет. В открытом доступе. У нас нет тайн от своего народа. Гэтыя кінакадры наш аператор зняў у добранеўскім школьным лясніцтве ля Лагойска. Рабяты, памочнікі леснікоў, вялікія сябры леса. І не выпадкова іх дружына завецца Сасёнка. Гэтая вясна была незвычайнай. 280 мільёнаў дрэўцаў пасаджана на беларускай зямлі за один толькі месяц. Что случилось, ребята? Вот, это его работа. Он дерево сломал, а еще муравейник хотел разорить. Ишь ты, герой. Знаешь, сколько нужно труда и средств, чтобы вырастить эту палку. А ты пришел и навредил. 50 гадоў споўнілася бярэзінскаму запаведніку. Амаль палавіну з іх працуе ў гэтым дзіўным кутку прыроды ляснічы Станіслаў Іванович Блажевіч. Кожны дзень абыходзіць ён свае ўладанні. Пільна сочыць Станіслаў Іванович за паводзінамі лясных жыхароў, вядзе іх строгі ўлік. Лепшым делікатэсам для гэтай невялічкай птушкі з'яўляецца каларадскі жук. Навуковы пошук вядзе да высвятлення новых спосабаў біялагічнай аховы раслін. Людміла Лявонцівна Міхалёва ўжо больш як 30 гадоў працуе ў рогаўскім лясніцтве на Меншыне. Гаспадарка немалая, 1000 гектараў. І клопатаў у ляснічага не пералічыш. І захаванне зялёных угоддзяў, і прамысловае іх выкарыстанне, і аднаўленне. А галоўным са шматлікіх сваіх клопатаў, лічыць Людміла Лявонцівна, выхаванне ў кожнага, хто жыве побач, любві і павагі, беражлівых адносін да роднай прыроды, да зялёнага багацця рэспублікі. Для того, чтобы вырастить вот эту елочку до возраста спелости, это необходимо где-то 100 лет. И работаем мы для будущего поколения. Труд-то мы затрачиваем очень большой, сложный. Вот этим маленьким деревцам уже по 8 лет. А чтобы превратиться в огромные деревья, им еще расти и расти.